Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому «Доброго ранку». Лесик, ты вырашыў правесці майстар-клас по макраме? Не зусім. Тады, може, ти придумуєш нові способи зав'язування шнурков? І цяпер ви не адгадалі. Можа, ты вырашыў зрабіць карціну з вяровачак? Ёсць такі від мастацтва. Так, ён даволі популярний зараз. Не, я не мастацтвом займаюся, а навукай. Шнурочки от кедаў пералічваєш? Гэта ёсць твоя навука? Не, я вырашыў адчуць сябе старажытным чалавекам і спрабую лічыць, як гэта рабілі ў мінулым. Няўжо старажытныя людзі насілі модныя красовачкі ці чаравічкі і завязвалі банцікі на іх? Вядома, не насілі яны красовак. Але нават у тыя часы, калі яшчэ не прыдумалі зручны абутак, людзі мелі патрэбу падлічваць розныя прадметы. І што? Старажытныя людзі пачалі вывучаць матэматыку з бантикаў на шнурках? Не, яны лічылі з дапамогай розных вузельчыкаў. Я дакладна ведаю, што так рабілі індзейцы. Вельмі прыгожая матэматыка. Усе спрабую зразумець яе правілы. Хітранькі які. Мы з гледачамі таксама жадаем навучыцца. Адпраўляемся ў падарожжа у мінулае. Прапаную ў часы старажытных індзейцаў. Мы готовыя. І нашы гледачы таксама. Я Аліса, доўгая каса. Я Кася, доўгае вуха. А мне якое імя падабраць? А ты, Лесик, разумная голова. Прыкладна так і называлі сябе індзейцы ў даўнія часы. А падлічвалі індзейцы, як я ўжо казаў, з дапамогай вяровачак. Завязвалі на іх вузельчыкі? Менавіта так. Прычым месцазнаходжанне вузельчыка абазначала адзінкі, дзясяткі ці сотні. Напэўна, чым больш вузельчыкаў зрабіць, тым большую лічбу яны азначаюць. А каб падлічыць вялікую колькасць нечага ці некага, індзейцы бралі вяровачкі розных колераў. Адным колерам яны азначалі жывёлаў, другім птушак. І трэба было ні на што не забыцца і не пераблытаць колеры і вузельчыкі. Складаная справа. Таму індзейцы прызначалі спецыяльнага чалавека, які павінен быў успамінаць, што азначае 3 чырвоных вузельчыкі ці 2 сініх. Ух ты! Лесик, мяркую, што і ты б справіўся з такой роляй. Дзякуй. І мяне б называлі ўспамінаці. Так. Навука вузельчыкаў складаней, чым па падручніку сучасную матэматыку вывучыць. Думаю, што ў тыя далёкія часы пра падручнікі нават не чулі. Ды і справіцца з гэтымі вузельчыкамі маглі толькі самыя разумныя і кемлівыя. Мне здаецца, што вузельчыкі больш нагадваюць упрыгажэнне, чым падручнікі. А ў далёкія часы спецыяльныя кур'еры неслі за сотні кіламетраў такія вузельчыкі з важнай інфармацыяй. Можна такую прыгажосць павесіць на шыю ці проста пакласці ў кішэню. Тады ж школьных заплечнікаў не было. Каб падлічваць як сапраўдныя індзейцы, трэба вельмі доўга трэніравацца. Яшчэ неабходна добра настроіцца на такую важную і адказную справу. Таму прапаную трошкі адпачыць і паглядзець мультфільм. Працягнем наш урок матэматыкі. Будзем вучыцца завязваць вузельчыкі па-індзейску. Не, давайте адкладзём наш урок на наступны дзень. Ды канікулы хутка. Мы і так стаміліся за школьную чвэрць. Да таго ж, зараз самыя кароткія дні года, а нам столькі трэба паспець. Тады сёння абавязкова адправімся катацца на лыжах. Я згодная. Я так люблю усе хуткія віды спорту. Цікава, а дзе з'явіліся першыя лыжнікі? І ў якім кутку планеты з'явіліся лыжы. Каб адказаць на гэта пытанне, трэба адправіцца туды, дзе шмат снегу і зіма доўжыцца амаль увесь год. І дзе такое месца, і хто падкажа? Напрыклад, у Скандынавіі. Сябры, давайте зараз узгадаем Карлсона, Пепі доўгую панчоху. Гэты герой прыдумала скандынаўская пісьменніца Астрид Лінгрен. А яшчэ давайте узгадаем Снежную каралеву. Яе напісаў Ганс Крыстіан Андерсон. Для мяне гэта самая снежная казка. Героі гэтых казак жылі менавіта там, дзе даволі снежныя зімы. Я б з задавальненнем пакаталася на лыжах. І з Пепі, і з Карлсоном, і са Снежнай каралевай. Усе казачныя і сапраўдныя жыхары Скандынавіі вельмі любяць катацца на лыжах, прычым з самых даўніх часоў. А ты адкуль ведаеш? Я шмат чытаю, цікаўлюся гісторыяй. І
і дакладна ведаю, што нават у наскальных малюнках была выява лыжаў. Таму Скандынавію лічыць радзімай гэтай спартыўнай прылады. А ў шведскім музеі знаходзіцца самая старадаўняя пара лыжаў. Цікава, і колькі ж ім гадоў? Больш за 4000. Як даўно людзі прыдумалі гэтую спартыўную прыладу. Толькі ў тыя часы лыжамі карысталіся зусім не для заняткаў спортам. А для чаго тады? На іх хадзілі на паляванні ці адпраўляліся ў ваенныя паходы. І лыжных боцікаў у тыя часы не ведалі. Так, драўляныя дошачкі проста прымацоўвалі вяроўкамі да ног. А мне б хацелася пракаціцца на лыжах вялікай кампаніяй. Можаце ўявіць, што ў Швецыі на адной вялізнай лыжы праехаліся адразу 1043 лыжнікі. Гэта прыкладна усе вучні маёй школы. Здорава! У нас пакуль што няма такой цудоўнай лыжы, але ёсць вялікае жаданне разам наладзіць вясёлыя старты. Давайте адразу дамовімся. Пасля заняткаў адправімся ў парк на лыжню. А для тых, хто цікавіцца паходжаннем слоў, магу сказаць, што слова лыжы бярэ пачатак ад старажытнага слова лызгаць, што значыць слізгаць ці нават вышмыгнуць, хутка збегчы. Так, мы перасоўваемся на лыжах. А зараз давайте зробім, невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Я ўжо мару пра канікулы. І як я буду катацца на каньках, санках і лыжах. Правільна! Трэба надыхацца марозным паветрам і набрацца новых эмоцый. А я люблю гуляць у снежкі і рабіць анёла на белым снезе. Толькі неабходна памятаць пра зімовыя правілы, каб не адмарозіць носікі. Так, а то і можна стаць марозікамі, чырвонымі носікамі. Давайте паўторым, як трэба сябе весці, каб не пашкодзіць свае носікі зімой. Па-першае, апранайцеся па надвор'і. Калі вы будзеце добра апранутыя, вы зможаце даўжэй быць на вуліцы і таму катацца даўжэй на санках ці каньках. Яшчэ перад прагулкай намажце носікі і шчочкі ахоўным крэмам. А калі адчуеце, што мароз пачынае кусаць вас за нос, лепш прыкрыйце яго цёплым шалікам. Ці яшчэ лепш адпраўляйцеся дадому. Толькі ні ў якім разе адразу не мыйце нос гарачай вадой. Лепш размаражвайце яго пры пакаёвай тэмпературы. І сагравайцеся цёплым, але не гарачым чаем. А зараз давайте паглядзім нашай цёплай кампаніі цікавы мультфільм. Сябры, усяго некалькі дзён да пачатку цудоўных зімовых канікул. Мы ўпэўнены, што вы атрымаеце самыя добрыя адзнакі ад сваіх настаўнікаў. А хто добра папрацаваў у гэтай навучальнай чвэрці, можа добра адпачыць на канікулах. Абавязкова знайдзіце час упрыгожыць ёлачку. І абавязкова напісаць ліст дзядулю Марозу. А мы жадаем, каб усе вашы жаданні абавязкова здзейсніліся. Цудоўнага ўсім дня і добрага настрою! І зноў для ўсіх нашых гледачоў яшчэ адзін падарунак – мультфільм. Давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца? Як заўсёды зранку У нашым добраранку!